Сучасная Расія нагадвае мне станок падчас СССР, якое завезлі з-за мяжы. Але за сваёй агрэсіўнай палітыкі СССР атрымаў санкцыі, і станок перасталі абслугоўваць. А паколькі гэта было чужое, адпаведна, прадпрыемствы не выпускалі дэталі на замену. Яны нічога не стварылі дзеля таго, каб абслугоўваць гэты станок. Яны чакалі, што ўсё можна купіць за грошы. Сучасная Расія – гэта вось гэты станок, якой знаходзіцца пад санкцыямі і не атрымлівае дэталі. Нескладана здагадацца, што праз некаторы час станок пачне ламацца, а па выніку яго дэталі настолькі маральна і фізічна састарэюць, што ён проста разваліцца. Пытанне, колькі ўжо дэталяў не хватае у такім расійскім станку. Як хутка мы пабачым, як ён сыпецца.